Беларускі Армагеддон. Сябры, прывітанне. З вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок. Што адбываецца цяпер у Беларусі? Што адбываецца, сябры, з усімі намі? Чалавеку вельмі важна разумець сэнс таго, што дзеецца вакол яго. Калі няма зразумення, надыходзіць паніка і страх. Узгадайце біблейскі сюжэт, які узгадваецца ў Евангеліі паводле святога Мацвея у раздзеле 14. Евангеліст кажа: апосталы спалохаліся, бо убачылі тое, чаго не маглі зразумець. Хрыста, які ішоў да іх па вадзе падчас буры. Так што адбываецца сёння ў Беларусі? Тыя падзеі, якія так імкліва разгортваюцца ў нашай краіне сёння, асмеліваюць сказаць, што гэта беларускі Армагеддон. Армагеддон – гэта біблейскі сімвал апошняга змагання паміж дабром і злом. Выбары 2020 году ў Беларусі – гэта барацьба не толькі за прэзідэнцкае крэсла. Гэта не толькі палітыка і палітычныя гульні невядомых лялькаводаў. Супрацьстаянне, якое навісла над Беларусяй, вельмі добра дэманструе раскол і падзел. Аднак мяжа, якая праходзіць паміж варагуючымі сіламі, не такая банальная, як падчас якой-кольвечы іншай вайны. Таму што раскол ёсць не ў народзе. Ён не паміж кіруючай элітай і падуладнымі, нават не паміж палітвязнямі, вязнямі сумлення і іх назіральнікамі, не паміж суддзямі, якія несправядліва судзяць, і несправядліва асуджанымі, не паміж сілавымі структурамі, якія злоўжываюць свае паўнамоцтва, і свецкім грамадствам. Мяжа, якая раздзяляе два фронты супрацьстаяння, праходзіць у сэрцы кожнага з нас. Бо гэта мяжа паміж дабром і злом. А таму гэта змаганне можна назваць распачаўшымся Армагеддонам. Бо гэта барацьба за чалавека ў нас. Гэта барацьба за нашае сумленне. Чаму гэтыя падзеі адбываюцца сёння? Таму што ў свеце ёсць зло. Яно праяўляецца сёння вельмі моцна праз хлусню, якую мы чуем з вуснаў улады і дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі. Мы бачым, як улада імкнецца чорнае назваць белым, хлусню праўдай. Але нават не гэта страшна. Страшна тое, што паасобку ў сваім прыватным жыцці мы ўсе здольныя думаць, разважаць, а нават нам можа быць уласціва людская высакароднасць. Але дастаткова нас паставіць у натоўп, няхай сабе і невялікі, так, каля 2,5 чалавек, мы, працёршы вочы ад сну, будзем моўчкі стаяць і як аслупянелыя 140 секунд пляскаць у далоні. І гэта зусім не ад таго, што нам так хочацца, але проста таму, што стварылі сабе ілюзію, што так трэба, каб не было горш. Безумоўна, калі такое бачыш, як ніколі усведамляеш, як жа блізка падышоў да нас сатана. Тактыка д'ябла такая: нагаварыць абы чаго і шмат.
абы толькі задурыць галаву чалавеку, каб ён не думаў і не рабіў таго, што падказвае зрабіць яму ягонае сэрца. Сатана радуецца, калі чалавек не можа зрабіць выбар згодна з тым, што кажа яму сумленне, і робіць так, як загадае начальнік зверху. Аднак кожнае зло мае сваю мяжу. У змаганні, якое адбываецца сёння, мы не маем права прагуляць. Калі прагуляем, то згубім усё. Не толькі фундаментальныя правы чалавека, якія гарантаваныя нам Канстытуцыяй, незалежнасць краіны, найбольш каштоўны дар для ўсіх нас, але згубім і самога чалавека ўнутры нас, бо падчас гэтай барацьбы паміж добром і злом, калі прагуляем, мы губляем сваё сумленне. Згубім сваё сумленне сёння, заўтра будзем жыць у грамадстве не людзей, але не людзей. Мы дайшлі да такой мяжы і апынуліся ў даліне Армагеддон, таму што мы усе вінаватыя. Бо мы, як кажа Слово Божие, апостол Павел у пасланні да рымлянаў у раздзеле 3, верш 23, мы усе зграшылі. І адказнасць, сябры, на кожным з нас. Чалавеку сапраўды не ёсць лёгка рабіць правільны маральны выбар, калі не бачыць ясных маральных аўтарытэтаў у жыцці. У грамадстве такую функцыю мае выконваць царква, касцёл. Народ губляецца тады, калі той, хто павінен абвяшчаць праўду, маўчыць або гаворыць недастаткова громка і выразна. Чалавек не чуе голасу касцёла, царквы, калі паміж будаўніцтвам новага храма і ратаваннем разбуранага дашчэнту храма сумлення абіраецца, на жаль, першае будаўніцтва храма, а не ратаванне таго храма, што ёсць унутры нас. І скажыце мне, сябры, а навошта тады той новы храм, калі ўзамен царкву, касцёлу трэба маўчаць і няма магчымасці прапаведаваць праўду Евангелля? Што рабіць у гэтай сітуацыі? Веруючы чалавек заўсёды ведае адказ, што рабіць. Неяк разважаў раней у разважаннях на YouTube-канале, што вера кажа нам, што рабіць. Так вось, няхай кожны узгадае пра сваё сумленне і робіць выбар згодна з сумленнем, каб пазней мог прызнацца да таго, што ён выбраў, што ён зрабіў. Няхай паступае так, каб мог заўжды расказаць усім пра ўсе свае ўчынкі. Пры гэтым сказаць так, як апостол Павел кажа ў пасланні да рымлянаў у раздзеле 9, вершы 1. Чытаю: «Я кажу праўду ў Хрысце, не ілгу, і пацвярджае сумленне маё». У гэтым змаганні паміж добром і злом ніхто з нас не мае маральнага права пазастацца ў баку. Так як касцёл вучыць вуснамі папы Льва XIII у энцыкліцы Rerum Novarum, пункт 62. Кожны і кожная павінны прыкласці намаганні дзеля выпраўлення сітуацыі у адпаведнасці са сваім становішчам, павучае папа. Інакш зло, якое ўжо і так стала вялікім у выніку адтэрміноўкі, стане зусім невылечным.
На жаль, сваю асабістую паразу ў гэтым змаганні са злом і грахом і ў выніку дэградацыю да нелюдзя ніхто з нас не зможа апраўдаць словамі «не мы такія, жыццё такое». Касцёл у сацыяльным навучэнні ў кампендыі ў параграфе 117 павучае: у аснове кожнай грахоўнай сітуацыі заўсёды знаходзіцца чалавек, які грашыць. Абраўшы такую тактыку у супрацьстаянні са злом, безумоўна, можна і не ўратаваць касцёл, царкву і краіну. Але кожны з нас зможа выратаваць сваё сумленне. Не ўратуем касцёл, царкву, краіну – гэта не страшна. Касцёл і царкву уратуе Бог. Ён мае моц на гэта. Краіну выратуе народ, калі прыйдзе час. Але толькі той народ, які ўтвараецца з сумленных грамадзянаў. Калі ж не ўратуем сумлення, так тады і не будзе ніякага ні касцёла, ні царквы, і краіны ніякай не будзе. Асабіста я не хачу жыць у той краіне, няхай сабе і незалежнай, але ў якой няма сумленных грамадзян, людзей. Я не хачу прыналежаць таксама да таго касцёла, які будуецца падманам, бо гэта ўжо не ёсць Хрыстовы касцёл, які збудаваны на праўдзе Евангелля. Напрыканцы хачу сказаць, у нашым жыцці, сябры, магчыма ўсё. Нават тое, што сёння падаецца немагчымым, бо можам думаць, што нам не хапае сілаў у гэтай барацьбе са злом. Але, як кажа Слова Божае прароку Іллі, прыгадваючы, у чым ёсць моц Бога, выснова напрошваецца такая, што не ў насіллі Бог, бо, як казаў блаславёны Ежы Папялушка, насілле – гэта прыкмета не сілы, але слабасці. А Слова Божае пераконвае, што Бог дзейнічае не праз знішчаючы вецер, землятрус або агонь. У Старым запавеце, у першай кнізе Валадарства, у раздзеле 1, з верша па 9 па 13, чытаем, што ягоная сіла праяўляецца ў ціхім ветры. Аднак, каб убачыць, як мірны вецер пераменаў рассыпае муры зла, трэба адважыцца падысці да гэтых муроў як мага бліжэй, а не адседжвацца на канапе або моўчкі стаяць і 140 секунд пляскаць у далоні. Кожны народ мае сваю гісторыю і свой шлях. Напрыклад, у балтыйскіх краінах 23 жніўня 1989 году адбыўся балтыйскі шлях. Гэта быў 2-мільённы мірны пратэст супраць савецкага таталітарнага рэжыму. Нам, беларусам, наканавана прайсці свой мірны шлях і перамагчы. Гісторыя чалавецтва не ведае ніводнага выпадку, калі б дабро не перамагло зло. Кожная імперыя раней ці пазней спазнае зруйнаванне. І, паверце, кожны ірад раней ці пазней памірае. А калі ж мы бачым, што зло перамагае, гэта значыць толькі адно. Армагедон яшчэ не завершыўся. А таму адвагі, сябры. Зычу, каб у нашых сэрцах
перемогло добро. Нехай сумлення, голос Бога унутры нас вядзе да перамогі праўды і свабоды. Сябры, даслухалі до конца. Подпишитесь на канал, поставьте подобайку. І дзякуй вялікі ўсім тым, хто дзеліцца відэа у сацыяльных сетках, у розных месенджерах. Усяго вам добрага, з Богом.